С клопотам об крылатых вестниках весны. У Витебской области установили каля 500 шпакоўняў и амаль 1000 савятнікаў и сенечнікаў. Экалагічная акция – даўняя першакрасавіцкая традыцыя. Эколаги Витебшчыны праводзяць яе штогод у Міжнародны дзень птушак. Пералётныя якраз вяртаюцца ў беларускі край і маюць вялікую патрэбу ва ўтульных хатках. А ўсяго нашу краіну насяляюць звыш 300 відаў птушак. Сярод іх нямала чырванакніжных, захаванне и павелічэнне популяций яких находятся под аховой державы. Один из многочисленных занесенных в Красную книгу Республики Беларусь – это малый подорлик, хищная птица, может обитать как в лесных массивах, иногда залетает на открытые пространства. Самым знаменитым будет черный аист. На одного черного аиста может приходиться около 1000 белых. Міжнародны дзень птушак – найстарэйшае свята экалагічнага календара. Яго адзначаюць з 1906 года. Галоўная мэта – захаваць віды і колькасць птушак на планеце.